Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і госць нашага жывога эфіра гэта Алексей Жукаў, журналіст, які спецыялізуецца на сельскай гаспадарцы. Прывітанне, Алексей. Прывітанне ўсім. Ну, натуральна, зараз у нас за Менскай кальцавой адбываецца бітва за ураджай. У Еўропе праз вельмі спякотнае надвор'е чакаецца вялікі недабор збожжа. Прынамсі, так нам сказаў Александр Лукашенко. Ён дадаў, што нас яшчэ Господь пашкадаваў, што Беларусь хлябы плануе закупляць вельмі абачліва, але тым не менш, што на бітву за ўраджай трэба максімальна напружыцца і сабраць усё да зярнятка. Алексей, першае пытанне такое: наколькі Беларусь з'яўляецца вось у кантэксце нашай тэмы часткай Еўропы, наколькі нас закранула тое, пра што казаў Лукашенко, вось гэты недабор збожжа, нечаканы невялікі ўраджай? Ну, на фоне гэтага дзесяцігоддзя ўраджай сапраўды не самы вялікі, але тут панікаваць не трэба, і хутчэй за ўсё прэзідэнт проста як галоўнакамандуючы перад пачаткам бітвы павінен мабілізаваць неяк. У нас жа ўсе як жаўнеры, і таму ён кажа пра гэта. Але сапраўды зараз па аператыўных дадзеных Мінсельхазхарч у нас сёння толькі ў сельскагаспадарчых арганізацыях, гэта значыць у прамысловым сектары, сабралі 3,68 мільёны тонн зерня. Так? Гэта 3,6 мільёны тонн. Гэта на самой справе ужо больш, чым было сабрана ў 1999 годзе за ўвесь сезон. І яшчэ проста пару лічбаў, каб вы разумелі. 2010 год пакуль лічыцца самым спякотным і сухім у гісторыі Беларусі і таксама, напэўна, в Еўропе ўвогуле у паўночным паўшар'і. У той год мы здолелі атрымаць амаль 7 мільёнаў тонн зерня. Так? У гэтым годзе пакуль усё ідзе, што без уліку кукурузы, вось пры той ураджайнасці, якая зараз ёсць, гэта 27,8 цэнтнераў з гектара, мы атрымаем каля 6 мільёнаў тонн толькі зерня. Гэта сапраўды на фоне таго, што ў нас было з пачатку, напэўна, з 2008 года, за дзесяцігоддзе, гэта сапраўды самая малая лічба. Бо ў нас было і 9,5, і 8, і ўвогуле з 2012 года у нас вельмі добрыя такія ўраджаі, але той колькасці, якую сабяруць у гэтым году, я вядома ж, хопіць. А чаму вы параўноўваеце менавіта з 99 годам? Гэта нейкі гістарычны мінімум? Ці нейкія проста... Я ўжо не памятаю, што гэта было. Памятаеш, былі знакамітыя афарызмы прэзідэнта пра нармальныя чалавечыя яйца, і вось гэта ўсё. Калі я не памыляюся, гэта якраз было недзе ў 99-м альбо 2000-м годзе ўзімкі. Знікла малако і гэтак далей. Тады сапраўды, ось я паглядзеў статыстыку, былі самыя нізкія аб'ёмы вытворчасці зерня ў Беларусі. Вось у гэтыя гады, ў 98-м, 99-м, 2000-м. І гэта за ўсю гісторыю незалежнай краіны. Дзіўна, калі тады быў правал па збожжы, чаму у афарызмы прэзідэнта трапілі іншыя прадукты, яйкі, малако і гэтак далей. Гэта неяк звязана паміж сабой? Найперш, нам збожжа, нам зерня для людзей, каб харчавацца людзям, патрэбна ўсяго там 1,5 мільёны тонн. Гэта мы назбіралі, і дзяржаўная замова ў гэтым годзе 859 тысячаў тонн. Таму усе праблемы палезлі з таго, што зерне гэта яшчэ і сыравіна для жывёлагадоўлі. І менавіта тады, калі, напэўна, пачалі скончвацца ўзімку гэтыя кармы, гэтае зерне, то і паўсталі пытанні з наяўнасцю і малака, і яек, і мяса. Сітуацыя да нашага часу змянілася? То бок мы саскочылі з гэтай зерневай голкі, ці зерне і дагэтуль з'яўляецца сыравінай для жывёлагадоўлі? Вядома, што яно з'яўляецца сыравінай для жывёлагадоўлі, але мне падаецца, што тых аб'ёмаў, якія будуць у гэтым годзе, іх хопіць. Бо у нас з-за афрыканскай чумы свіней, з таго, што мы закрыты для экспарту, у нас скарацілася пагалоўе свіней, яно там каля 3 мільёнаў тонн, а ў лепшыя гады іх было 4 мільёны тонн. Менш свіняў, менш трэба корму, і менш трэба гэтага самого зерня. Трэба яшчэ памятаць, што ёсць прагрэс і генетычны ў сельскай гаспадарцы, таму з 1 кілаграма зерня можна атрымаць больш малака, больш мяса, больш яек.
А калі дзяржаўная замова гэта нават менш за 1 мільён тонн, Так. Як вы лічыце, чаму ўвогуле пра гэта ўсё кажуць хлябы? То бок я так зразумеў, што з большасці таго, што беларускія сяляне збяруць зараз на камбайнах і гэтак далей, да, якраз хлябоў не атрымаецца. Ну гэта ўсё роўна хлябы. Ну як? Гэта проста такой ж, гэта ж сінонім таго ж самага слова збожжа, так? А яшчэ ізноў жа, як я зразумеў, 859 мільёнаў тонн замова, а вы сказалі, што трэба 1,6 недзе мільёна тонн, каб пракарміць. То бок мы закупляем Не, мы не закупляем, мы там закупляем штосьці, каб палепшыць якасць мукі, бо ў Беларусі не можа расці цвёрдая пшаніца, і для таго, каб былі нармальныя булкі, вось мы там крыху купляем, там, мабыць, 100, 200, 300 тысяч тонн, і ёсць яшчэ нейкі імпарт, потому што ён патрэбны для вытворцаў камбікарму, і гэта цалкам нармалёва, але мы не залежым у такой ступені ад сусветных цэнаў на зерне, як гэта, напрыклад, залежаць арабскія краіны, бо у 11-12 годзе быў нейкі пік такі цэнаў у свеце, і менавіта ў гэтыя годы там пачаліся праблемы. Вось арабская вясна часткова была звязана менавіта з тым, што людзі павінны былі зашмат плаціць за хлеб. Не ведаю, Алексей, ці здзіўлю я вас, але слухачоў нашых паспрабую здзівіць лічбамі пра тое, што адна аграрная IT-краіна за 5 месяцаў гэтага года павялічыла імпарт пшаніцы ў 6 разоў. А такія іншыя збожжавыя, там, напрыклад, авёс, да, амаль у 1000 разоў павялічыўся імпарт, да? Імпарт грэчкі ў 5,7 раза. Як гэта карэлюе з тым, што мы ўсё ж такі збіраем той ураджай, на які прыкладна разлічваем? Неблагі ўраджай, у прынцыпе, так? Ну так, а на самой справе гэта будзе, можа звязана быць з чым заўгодна, з дзейнасцю нейкіх эканамічных агентаў. Напрыклад, расійская група кампаній «Садружнасць», яна рэалізавала праект у Смаргонскім раёне, у іх там гандлёва-лагістычны цэнтр, і ў 2016 годзе яны там стварылі вытворчасць камбікармоў, мабыць, гэта яны штосьці завозілі, мабыць, гэта завозілі нашыя птушкафабрыкі. У нас у птушыным бізнесе вельмі вялікі прыватны сектар, і яны маюць завозіць тое зерне, якія ім патрэбныя, каб дабівацца тых вынікаў, якія ім патрэбныя, так? І, ну, значыць, мабыць, там недзе чагосьці не хапіла, альбо не было той якасці, якой патрэбна. Таму мы так крыху павялічылі. Таксама у нас, напрыклад, у мінулыя гады некаторыя бывалі вельмі актыўны быў такі экспарт мукі у краіны СНД, таму гэта таксама можа ўплываць. То бок мы можам закупляць, вырабляць муку, закупляць зерне, вырабляць муку і экспартаваць муку. Так. Дадаваць у нашыя зерне, экспартаваць муку. Там было камбінаты, напэўна, ў 16 годзе там 30 тысяч тонн, калі не памыляюся, экспартавалі, атрымалі за гэта 6 мільёнаў. Яшчэ адно важнае, на мою думку, пытанне. Ось той же Александр Лукашенко, ён пачаў сваё выказванне адносна таго, колькі Беларусь збярэ ўраджаю, з таго, што ва ўсёй Еўропе чакаецца недабор збожжа, і ў Расіі на 25% меншы ўраджай, у Нямецчыне там і ў іншых краінах таксама неяк недобра з гэтым. Ці гэта насамрэч так, і ці адкрывае гэта для Беларусі якія-небудзь перспектывы па гандлі збожжам, напрыклад? Цяжка сказаць наконт перспектываў для гандля збожжам, бо у нас не такое якаснае зерне, каб у асноўным ідзе продаж харчовай пшаніцы і таксама на фуражныя мэты, але звычайна мы гэтага не робім, так? І сапраўды гэты год досыць такі спякотны, напэўна, не толькі ў нас, і бачна, што скарачаецца вытворчасць зерня ў свеце. Міжнародныя эксперты, яны паніжаюць вось гэтыя прагнозы, свае ацэнкі вытворчасці, і сапраўды ў Расіі ў гэтым годзе будзе там каля 100-105 мільёнаў тонн зерня, але трэба сказаць, што 100-105 мільёнаў тонн зерня гэта вельмі добры вынік і для іх, бо ў мінулым годзе там было 135. І з гэтага пункту гледжання, так, запасы будуць скарачацца ў асноўных экспарцёраў. Гэта якраз краіны Еўропы, Францыя, гэта Расія, і тут можна казаць пра тое, што так, сапраўды, зерня ў гэтым годзе
будзе ў гэтым сезоне, у сезоне 18-19 года будзе менш, чым у мінулы. Але трэба сказаць, што у мінулы яго было вельмі шмат. І гэта быў такі вельмі доўгі працэс, бо з 2012 года вытворчасць зерня ў свеце збожжа павялічвалася. І, мабыць, толькі вось апошнія 2 гады яно пачало зніжацца па эканамічных прычынах, бо фермеры арыентуюцца на цэны і не вельмі выгадна гэтым займацца. А тут яшчэ і крыху надвор'е папсавала. Калі, напрыклад, гандляваць нашым зернем з афрыканскімі краінамі, я думаю, што там яго, відаць, сустрэнуць наўрад. Найперш, гэты рынок, ён ужо сфармаваны, там праводзяцца тэндеры, ёсць традыцыйныя экспарцёры асноўныя, у іх ёсць свае аб'ёмы, ёсць традыцыйныя імпарцёры, і нам туды ўлезці няма з чым, бо у нас там будзе гэтага экспартнага патэнцыялу, у лепшым выпадку, які год, там, 1000 якіх тонн. Да таго ж, мы арыентаваны на экспарт жывёлагадоўчай прадукцыі, а яна больш дарагая, і зерне гэта ў першую чаргу сыравіна. То нам больш карысна яго пусціць на малако, на мяса і потым гэта прадаць той жа Кітай. Але скажу, што ў 2010 годзе, калі катастрафічная была засуха ў Расіі, калі там было вельмі мала зерня, так, мы крыху дапамагалі. Усё ж перапытаю, ёсць залежнасць паміж тым, колькі зерня мы вырасцілі, і прамысловасцю мясной, малочнай, так? Ці можа недахоп зерня, пэўна, справакаваць рост коштаў у перспектыве на мяса ў крамах, на яйкі, на малако? Цяжка сказаць, я мяркую, што не, бо там быў нейкі рост коштаў, павінны вырасці сусветныя цэны, і мы павінны па іх закупаць гэтае зерне. Збольшага мы ўсё ж такі будзем забяспечаны уласнай сыравінай, але на яе там цэны крыху прыпадняў Мінсельгасхарш. Гэта цэны для дзяржаўнай замовы, яны там, калі не памыляюся, на 9% падняліся ў параўнанні з мінулым годам. І гэтыя цэны, яны неяк так являюцца арыентырам для рынка. То бок, у прынцыпе, тэарэтычна нам таго збожжа, якое мы збярэм сёлета, хопіць для таго, каб захаваць тыя ж аб'ёмы вытворчасці прыкладна па тых жа коштах. Так. Глядзі, у нас 60% малака ідзе на экспарт, так? Мяса там таксама 20%, там ці сколькі ідзе на экспарт, так? То бок, калі мы атрымаем крыху менш малака з нейкіх там прычынаў прыродных, гэта не павінна адбіцца на унутраным спажыванні. Алексей, яшчэ такое пытанне. Так, малако ідзе на экспарт, у асноўным, я так разумею, у Расію, але Расія ўвесь час імкнецца адбрыківацца нейкім чынам ад нашага малака. Як вы лічыце, ці не ўзнікне ў бліжэйшым часе, у нас, вось у сезоне цякучым такая неабходнасць беларусам вельмі шмат выпіваць малака, узняць спажыванне, каб тое, што мы не можам прадаць у Расію, ці не зможам, самім спажыць? Глядзі, у нас атрымалася такім чынам, што за чэрвень яшчэ афіцыйнай статыстыкі па экспарту няма. І мы не можам, я не магу зараз сказаць, як адбіліся вось апошнія меры Россельгаснагляду наконт беларускага малака. Але так, сапраўды, запасы крыху павялічваюцца. Так, яны ўжо па некаторых пазіцыях больш, чым сярэдні аб'ём вытворчасці ў месяц. Але ў нас вельмі актывізаваўся экспарт у Кітай, бо ён пачаў ісці па больш там 2, 3, 4 тысячы тонн у месяц, і пакуль дынаміка такая, што вось тое, што абяцалі прадстаўнікі Мінсельгасхаршу, яно сапраўды можа пайсці туды, можа пайсці якісь трэці краіны, але трэба ж яшчэ сказаць, што у малака, у сухога малака, у нейкіх малочных прадуктаў, у іх досыць вялікія тэрміны захоўвання. І калі мы нешта не спажывем у гэтым годзе, то мы можам гэта прадаць, напрыклад, у наступным, у вясну, калі там, мабыць, у Расіі ўтвараюцца якія-нибудь праблемы. Дарэчы, сёння, між іншым, 4 гады з таго моменту, як Пуцін увёў антысанкцыі, калі забараніў імпартаваць малако з Злучаных Штатаў, з Расіі, вось менавіта 6 жніўня ён тады падпісаў гэта ўсё. Сябры, размаўлялі мы пра бітву за ўраджай, пра тое, чым пагражае Беларусі вялікая спёка, і прыйшлі, ў прынцыпе, да высновы, што асабліва нічым не пагражае. Алексей Жукаў, эксперт па сельскай гаспадарцы, быў у студыі Еўрарадыё. Дзякуй вам, Алексей, што прыйшлі на гэтую размову. Дзякуй. Да пабачэння. Павел Свердлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.